Лукашенко угаворвае маскоўскіх гасцей завяршыць вайну. Ганна Канапацкая раіць узурпатару мабілізаваць сотні тысяч беларусаў. Калі надвор'е ў Беларусі можа перасягнуць гістарычны максімум? Пра гэтае ды іншыя падзеі пятніцы распавядзем у найбліжэйшыя хвіліны. Вітаю! Лукашенко пераапрануўся міратворцам. На сустрэчы з кіраўніком Маскоўскай вобласці ды амбасадарам России узурпатар пераконваў тых, што вайну трэба заканчваць. Я это говорю не только вам и Борису Вячеславовичу. Вот на этом месте недавно были представители Зеленского. Я им прямо сказал ребятам, говорю, вы передайте своему президенту. Если он думает, что можно так вот с нами разговаривать и еще втянуть нас в войну, то он должен понимать, что качество войны мгновенно изменится. Эта война будет совсем другая. Кстати, мы получили ответ. Президенты, они это понимают. Поэтому давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Нам война не нужна. Нам и земель хватает, и экономики нашей хватает, и проблем хватает. Поэтому никакой конфронтации, не надо тут пылить. 15 чэрвеня выйшла інтэрв'ю Лукашэнкі тэлеканалу «Аль-Арабія», дзе той таксама заклікаў да сканчэння вайны і перамоваў. Зрэшты, пасля гэтага сітуацыя абвастрылася. 17 чэрвеня ў Бранскай вобласці меркавана пад атаку БПЛА трапіў аўтобус з беларускімі дзецьмі. А ў мінулую пятніцу Владзімір Зеленскі выставіў Лукашэнку патрабаванне спыніць працу рэтранслятораў, з дапамогай якіх Расія карэктуе ўдары БПЛА па тэрыторыі Украіны. Лукашенко дагэтуль ультыматум не пракаментаваў, аднак Кіеў ужо некалькі дзён не фіксуе пралётаў расійскіх дронаў з тэрыторыі Беларусі. Зеленскі заявіў, што рэтранслятары фактычна спынілі працу. Прапагандысты расхваліваюць Лукашэнку за развязанне сітуацыі з ультыматумам Зеленскага, аднак не ўсім маўчанне ўзурпатара ў гэтай сітуацыі прыйшлося даспадобы. На Лукашэнку, праўда, не згадваючы ягонага імя, абрынулася Ганна Канапацкая. Яна заклікае да вайсковай мабілізацыі. Можа, не варта займацца глупствам, хаваючы галаву ў пясок і выстаўляючы на ўсю ўсходнюю Еўропу добра адкормлены страусіны зад, а замест гэтага абвясціць частковае ваеннае становішча і адкрытую ўсеагульную мабілізацыю. Для пачатку на дапамогу нашай 60-тысячнай арміі прызваць 300 тысяч ваеннаабязаных, якія складаюць мабілізацыйны рэзерв, а затым на другім этапе далучыць да іх яшчэ 100 толькі ж прыдатных да службы грамадзянаў у сілы тэрытарыяльнай абароны, давёўшы агульную колькасць штыкоў у абароне да 7-8% насельніцтва. Недахоп жалеза ў яйках у найстарэйшага сялянскае грамадства заўважае і фіксуе вельмі хутка. Беларусь апынулася ў палоне анамальнай трапічнай гарачыні. Паводле тэлеграм-каналу «Метеовайб» пік спёкі прагназуюць на панядзелак 29 чэрвеня. Пад пагрозою абсалютны гістарычны рэкорд краіны, які трымаўся з 2010 года. Прагнозы еўрапейскіх метэамадэляў шакуюць. Нямецкая «Икон» папярэджвае, на паўднёвым захадзе краіны на піку слупок тэрмометра можа сягаць 40-43. Паводле ж Белгідрамету, пік спякоты прыйдзецца на 28-30 чэрвеня. У гэтыя дні чакаюць да 38 градусаў. Але гарачыня не адзіная праблема. Бліжэй да вечара панядзелка на захадзе і паўночным захадзе краіны чакаюцца магутныя штормы. Трапічныя залевы з рызыкай імгненных падтапленняў, буйны град да 4 сантыметраў і шквал ветру да 24 метраў за секунду. Разам з тэмпературай расце і небяспека на вадаёмах, дзе жаданне ахаладзіцца можа прывесці да трагедыяў. Так, у Чачэрскім раёне ратавальнікі дасталі з сожу цела 44-гадовага мужчыны, які знік яшчэ 20 чэрвеня. Ён упаў у ваду падчас рыбалкі. Цячэнне аднесла цела за 4 кіламетры ад месца здарэння. На шчасце, іншыя здарэнні абышліся без ахвяраў. У Заслаўі падчас спаборніцтваў ледзь не патанула 11-гадовая спартоўка. Вадалаз таварыства выратавання на водах своечасова даплыў да дзяўчыны і ўтрымліваў яе на вадзе да прыбыцця лодкі. А ў берасці ратавальнікі МНС дасталі з вады мужчыну. Адпачываючы на беразе штучнага вадаёму, ён страціў раўнавагу, скаціўся па стромым схіле і не змог выбрацца сам. Цяпер пацярпелыя ў шпіталі. Флагшток замест крыжа Ефрасіні Полацкай вырашылі паставіць на кальцавой развязцы ў Полацку мясцовай улады. З гараджанамі ніхто прытым не раіўся. Відэа з усталяваннем флагштоку ўжо з'явілася ў тыктоку.
Галоўны ідэолог Полацку Наталья Барадулькіна пацвердзіла, што на ім павесяць дзяржаўны сцяг. Між тым, у 2022 годзе тагачасны старшыня Полацка гарвыканкаму Ігор Марковіч прапанаваў гараджанам выбраць адзін з варыянтаў добраўпарадкавання важнай кальцавой развязкі. Жыхарам прадставілі два варыянты – з танкам Т-34, падсветкай, азелененнем або з вялікім крыжам Ефрасіні Полацкай. Флагштоку сярод прапанаваных праектаў не было. Вынікаў галасавання райвыканкам таксама не апублікаваў. Беларусаў вярбуюць на вайну супраць Украіны праз знаёмых, абвесткі пра высокааплатную працу і нават у расійскіх турмах. Улады ж Беларусі пры гэтым фактычна спрыяюць такому вербаванню. Пра гэта ў новым расследаванні Белпол. У нас за наемничество есть статья. Ну, как бы я интересовался по поводу того, что звонил домой, узнавал, что меня ждет на территории Беларуси. То есть ходили узнавали, то говорят, что ничего тебе не будет. Если ты бы воевал бы за украинцев, то тебя бы осудили. Так как ты воюешь за Россию, то есть Россия с Белоруссией, они как бы союзники, то есть, ну, ничего не будет. Паводле расследавання наймітам абяцаюць вялікія грошы, зняцце судзімасці, расійскае грамадзянства і службу нібыта далёка ад фронту. Але на практыцы людзей пасля кароткай падрыхтоўкі адпраўляюць у штурмавыя падраздзяленні. Паглядзець фільм цалкам вы можаце на YouTube-канале Белсат Ньюс. У Менску мужчына стаў фігурантам крымінальнай справы пасля таго, як знайшоў на дзіцячай пляцоўцы чужую банкаўскую карту. Замест таго, каб вярнуць яе ў банк, Мянчук учыніў сапраўдны шопінг-марафон. Цягам некалькіх дзён ён 21 раз расплаціўся чужымі грашыма ў крамах. Агулам аматар пажывіцца за кошт іншых паспеў патраціць больш за 300 рублёў. Сярод купляў былі не толькі прадукты харчавання, але і новая патэльня. Шчасце доўжылася нядоўга. Уладальнік заўважыў узнікненне грошай і пайшоў у міліцыю. Цяпер за крадзеж шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі мужчыну чакае суд. У гарадку Віцебскай вобласці ў выніку лабовага сутыкнення пацярпела 38-гадовая пасажырка легкавіка Дунфэн. Ейнае аўта пры павароце налева не аддало перавагі Пежо, які ехаў насустрач. Жанчыну даставілі ў больніцу з цялеснымі пашкоджаннямі. Вядзецца правяранне. А на Менскай кальцавой аўтадарозе ў выніку сутыкнення легкавікоў пацярпела дзіця. Прычынаю здарэння сталася невыкананне бяспечнай дыстанцыі кіроўцам «Сітраэн». Ягоны аўта сутыкнулася з БМВ, які рухаўся наперадзе. 13-гадовую пасажырку БМВ даставілі ў больніцу для абследавання. Доўгачаканае адкрыццё новага гандлёвага цэнтру ў Бабруйску ператварылася ў сапраўдны штурм. Натоўп, пераважна з падлеткаў, літаральна акупаваў уваход. Відэа першых секундаў працы былога Даўгабуду прапаную паглядзець без каментара. Пра развіццё падзей а 19-й гадзіне раскажуць мае калегі ў выпусках аб'ектыву і студыі Белсат. Каб атрымліваць самыя свежыя навіны, запрашаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі. А таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк гэтаму відэа. Так яго ўбачыць больш людзей. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.